хлопчики і дзяўчынкі. Вітаем вас, нашыя гледачы! Апошні раз мы спыніліся на тым, як карчы акружылі калядную кампанію і збіраліся іх задушыць у жахлівых абдымках. Ой-ой, давайте паглядзім, што з імі далей здарылася. Давайте. Змучаныя сябры прыпыніліся, а карчы хоць і марудна, але прыбліжаліся. У сяброў у запасе заставалася некалькі хвілін. «Трэба рабіць бонбонавы цуд», – сказала козачка. Мядзвед дастаў чароўную цукерку, стараючыся, каб яна не выслізнула з вялізных кіпцюроў, звер акуратна ўкінуў бонбон у рот. Праз імгненне мядзведзь падхапіўся на заднія лапы, затанчыў вальс і заспяваў, прысядаючы ў паклонах. «Паўсюль пасела павуцінне, а я пайду збіраць бацвінне і назапашваць шалупінне, каб накарміць сваё скацінне. Прыйдзі, чароўнае пацвінне». Мядзведзь спыніўся, і кампанія чакала, што адбудзецца. Здалёку чакалі і лесавік з птушкамі. Воўк першым пачуў ціхае журчанне, якое даносілася з яловых крон. Здавалася, штосьці ручайком перацякала з месца на месца. Па галінках уніз да сяброў спускаліся бліскучыя нітачкі. Яны абкручвалі галінкі дожджыкам, закручваліся нібы серпанцін, віліся карункамі і ўрэшце гірляндай развесіліся на лапніку. «Вітаю вас, панове!» – пяшчотна празвінела стварэнне. Кампанія стаяла з адкрытымі ратамі. «Дзе хто гаворыць?» – не разумеў мядзведзь. «Гэта я!» – загушкалася нібы на арэлях стварэнне, і мядзведзь дапетрыў, што гавораць бліскучыя нітачкі. «Я чароўнае пацвінне, да вашых паслуг!» «А, я чакала, што вы выглядаеце як свіння?» – шчыра прамовіла козачка. «Як можна? З усёй павагай да паноў рохкаляў нас імі нічога не яднае», – гойдалася далікатнае стварэнне. «Усё ж такі, свіння і пацвінне», – паспрабавала апраўдацца козачка. «Гэта розныя рэчы. Вы ж не мяркуеце, што рот выглядае як рот?» «Або рогі як ногі», – дадаў воўк. «Дакладна, шаноўны пан, мерсі за падтрымку», – падзякавала пацвінне, і яго пакачала ветрыкам. Лесавік з птушкамі дзівіліся на незвычайнае стварэнне. Лесавік паспрабаваў яго ператварыцца, але паколькі бачыў пацвінне першы раз, яму гэта ніяк не ўдавалася. Адзінае, што ён здолеў, ператварыць руку ў маток нітак. Ніткі тут жа звязаліся між сабой і замясілі лесавіка па твары. Напалоханы стары адчайна чароўваў руку назад. Урэшце рукі-дубцы былі адноўленыя. «Мае міленькія, прыгожанькія!» – цалаваў іх ад радасці лесавік. «Чым я магу быць карыснай?» – звярнулася пацвінне да сяброў. «Пані пацвінне, нас заблытаў лесавік і загадаў гнілым карчам задушыць нас. На жаль, лесавік ніколі не вызначаўся прыстойнымі манерамі. Але дзе яму ісці супраць мяне? Я прафесар па заблытванню. Таму мы самі заблудзім лесавіка, і яго чары знікнуць, а карчы вернуцца на свае месцы», – адказала пацвінне і нешта прашаптала сябрам на вуха. Аказалася, што каб адчапіцца ад лесавіка, перш за ўсё трэба яму назваць няправільны адрас. «Сябры!» – голасна прамовіла козачка. «Мы зусім не ў той бок ідзём. Я памылілася. Нам не на святую гару, а на старую». І падмігнула пацвінню. «На старую гару! Выпраўляемся ў шлях!» – падмігнулі адзін аднаму іншыя. «На якую старую? Дзе такая гара?» – разгубілася варона. У лесавіка ў галаве ўсё перакруцілася, і ён перастаў цяміць. Жолікі паімчалі ў адваротным накірунку, але здарылася нешта незразумелае. Цяпер іх саміх білі яловыя лапкі, і яны самі натыркаліся на сукі. «А цяпер атрымоўвайце павуцінавую капсулу!» – крыкнула пацвінне, пацякло закружылася, і вока мгненна абвіло махляроў павуціннем.
Птушкі і лесавік забіліся ў павуцінні, яно лезла ім у нос і вушы, а саве нават сплялося ў карону. Нарэшце яны прабілі дзірку ў капсуле і выбраліся на вольны дух. Не паспелі яны ачухацца, як пайшла новая атака пацвіння, і яно іх абсыпала бацвіннем. «Вось вам і дама, вось вам і далікатная істота», – сварыўся лесавік, а на яго носе павіс бурачны ліст. «Самазванка!» – выкрыкнула сава і атрымала свежую порцыю бацвіння. «Свіння!» – гарланіла варона, якая захрасла ў кучу ламачча. «Ах, свіння!» – раззлавалася вытанчаная асоба і абсыпала махляроў бульбяным шалупіннем. «Не капайце яму другому, панове!» – чыстым галаском праспявала пацвіння. «А то я змушана буду спусціць на вас скацінне!» – прыгразіла яно і, пераліваючыся, пакацілася папаўзло ўглыб лесу. Жулікі страшэнна перапужаліся і кінуліся уцякаць. Махляры прадзіраліся праз гушчар, і варона з лесавіком да хрыпаты наракалі на пацвіння. Сава ж паводзіла сябе стрымана, больш не стукалася аб сосны і называла спадарожнікаў панствам. «Пятруля, ці не на пацвінне ты хочаш быць падобнай?» – здагадалася варона. «Звяртацца да мяне толькі пані сава!» «Пані падсавінне!» – перадражніла варона і ўскінула крылы да неба. «Што з ёй рабіць? Учора яна марсіянін, сёння шляхцянка!» І варона, лесавік і пані падсавінне яшчэ доўга блукалі па лесе. «Цётачка, а я таксама думала, што пацвінне гэта як бы свіння, але не зусім, нешта такое падобнае на свінню, але меншае і спрытнейшае, і кудлатае, а яно вось як, нават бліскучае. Так, у свеце шмат дзіўных істот. І калі вы хочаце больш пра іх даведацца, а таксама пра тое, што сталася з козачкай і яе сябрамі, то чытайце цалкам казку «Прыгоды каляднай кампаніі». У ёй наперадзе яшчэ шмат прыгод і цікавых сустрэч. І з цымбалаўнай, і з яшчуркай, І з чароўнай слухаўкай, пошасцямі напасцямі. і катом Мурзікам. Ён хоць і не чароўная істота, але той яшчэ пернік. І з калядой. А мы з савой нават зляталі ў космас. А напрыканцы усе весела адзначылі каляды і новы год. А цяпер, сябры, Дарагія хлопчыкі і дзяўчынкі, мы будзем развітвацца. Жадаем вам вясёлых свят, цікавых казак чароўных сустрэч. і надзейных сяброў. Да пабачэння! Да ба-ба-ба, бачення, кар-кар-кар, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.